Наприкінці жнівня у Гомелі пройдуть урочистості, примірковані до 20-годдя пагранічної групи. Активний уділ у святочних мероприємствах прийме оркестр гэтага падраздзялення. Наші кореспонденти побывали на репетиції музыкантаў у пагонах. Нягледзячы на строгую форму, яны не баяцца паказацца ў нечым нават крыху смешнымі. Хоць у дадзеным выпадку, напэўна, да месца будзе іншы выраз – вясёлымі. Ваенны аркестр гомельскай пагранічнай групы створаны ў 1999 годзе, але да апошняга часу жыхары вобласці яго практычна не бачылі. Выступленні перад насельніцтвам, калі і праходзілі, то ў асноўным на прыгранічнай тэрыторыі. Сёння музыканты пашыраюць геаграфію сваіх канцэртаў, змяняецца і рэпертуар. Урэшце, выступленні ваеннага аркестра – яшчэ адзін спосаб стварэння станоўчага іміджу пагранічніка. Непосредственная задача военного оркестра – это, конечно же, обеспечение всех воинских ритуалов. То есть это разводы, строевые смотры, вот. То есть это строевой репертуар, где играются марши. Вот. А вторая уже задача как бы, – это концертный репертуар. А в концертный репертуар у нас музыка входит всякая. Начиная от классической, джазовой, джазово-эстрадной, популярной песни. У аркестры гомельскай пагранічнай групы 17 чалавек, што не дазваляе выконваць складаныя элементы страявой падрыхтоўкі. Для параўнання, у аркестрах, які выступаюць на конкурсах, музыкантаў недзе ў 5 разоў больш. Разам з тым, такая адносная нешматлікасць ніякім чынам не адбіваецца на іх здольнасці рабіць аранжыроўкі і прыдумваць новыя элементы, якія выконваюцца падчас руху. Калі запланаваная здзейсніцца, то ўжо ў бліжэйшы час аркестр гомельскай пагранічнай групы стане абавязковым удзельнікам усіх асноўных мерапрыемстваў, якія праходзяць на тэрыторыі нашай вобласці. Раз, два, три, четыре. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадио, компания «Гомель».